Баланс – гэта ураўнаважанасць. Але ў жыцці бывае па-іншаму. Калі мы ўкладаемся ў адну сферу жыцця, то іншая занядбаная. Гэта не страшна, галоўнае укладацца ў іх па чарзе. Не занядбоўваць адну і тую ж увесь час. Сёння будзем шукаць з вамі баланс паміж працай і адпачынкам, а таксама паразважаем, ці можам мы збалансаваць колькасць сваіх добрых і кепскіх спраў перад судом. Як іх падлічыць загадзя і як зрабіць так, каб добрыя пераважылі. Ёсць ідэі? Давайце абмяркоўваць. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, радая нашай сустрэчы, бо прыходжу на яе як на адпачынак. Няхай сабе гэта віртуальныя сустрэчы, але гэтага дастаткова, каб пераключыцца ад сваіх штодзённых абавязкаў і працы. Ты таксама часам пачуваешся знясіленай. Праца забірае столькі энергіі, што яе больш ні на што не застаецца. Магчыма, ты пачуваешся няшчаснай і не маеш сіл. Я ведаю, дарагая дзяўчынка, я таксама гэта адчувала. Але праўда ў тым, што мы можам знайсці баланс паміж працай і жыццём. Гэтым і зоймемся. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Спадзяюся, што ў вас ёсць час спыніцца на паўгадзінкі. Калі не, то слухайце гэту перадачу і паралельна займайцеся справамі. Аднойчы на працы я адчула сябе вельмі стомленай і зразумела, што больш ні хвіліны не магу працягваць. Я выпала з працэсу на цэлы тыдзень, кепска пачувалася і не мела сіл. Тады я падумала, што мусіла спыніцца значна раней. Лепш не даводзіць сябе да такога стану, зрабіць перапынак не вымушана, а прэвентыўна. Папярэдзіць стому і выгаранне, а не атрымаць іх і ўсе доўгія наступствы. Калі давесці сябе да ручкі, то і праца панясе страты. Часу на аднаўленне спатрэбіцца больш, чым на адпачынак. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Кім вы працуеце? Магчыма, звязаны з фізічнай працай, кухар, кіроўца ці прыбіральшчыца. Магчыма, у вас ёсць свой невялікі бізнес, ці вы працуеце ў краме альбо на прадпрыемстве, альбо выкладаеце ў школе, ці лечыце людзей. Магчыма, у вас нават не адна праца, ёсць 2-3 падпрацоўкі, каб зарабіць дастаткова грошай. Магчыма, вы працуеце ў начныя змены. І, вядома, ваш прафесійны занятак – гэта дадатак да працы па хаце і ў сям'і. Жанчыны нясуць цяжкую ношу, і нам аб'ектыўна складана знайсці час для сябе, каб аднавіць сваё цела і дух. Магчыма, вы настолькі занятыя, што хвалюецеся па начох, не можаце заснуць. Думаеце пра ўсе свае справы, плануеце, уяўляеце наступны дзень, а то і тыдзень наперад. Які там ужо сон? Як і многія жанчыны, вы занадта занятыя, каб добра паесці, выпіць каву да таго, як яна прастыне. У вас няма часу, каб спакойна правесці яго з сям'ёй ці сябрамі. Сяброўка пытаецца, як справы, а вы амаль заўсёды адказваеце: «О, я вельмі занятая», ці «Я моцна стамілася». Сяброўка бачыць, што вы сапраўды занятыя, каб праводзіць з ёй час, і потым ужо не турбуе вас з пытаннем пра справы. Такім чынам, вы адчуваеце сябе самотнай і, магчыма, упадаеце ў дэпрэсію. У вас нават няма часу проста пабыць у адзіноце. У мяне кепская навіна. Калі так, то ў вас сапраўдныя праблемы. Але ёсць і добрая навіна. Гэтыя праблемы вырашальныя. Вам патрэбны здаровы баланс паміж працай і астатнім жыццём. Калі вы аддаеце шмат энергіі на працы, вам трэба папаўняць яе ў нечым іншым. Нагадваю пра неабходнасць сну, рэгулярных фізічных практыкаванняў і здаровага харчавання. Але гэта не ўсё. Вам трэба мець час у адзіноце, каб клапаціцца пра сябе, час з сям'ёй і час з сябрамі.
Гэта базавая неабходнасць, і вы абавязаныя паклапаціцца пра гэта. Для пачатку пагаварыце з мужам ці іншымі дарослымі пра свой стан. Знайдзіце час, каб абмеркаваць, як вы сябе адчуваеце і чым ён можа дапамагчы. Ваш стан таксама ўплывае на яго і на сям'ю, таму гэта важна. Таксама паразмаўляйце з дзецьмі. Яны могуць рабіць нешта для сям'і і дома. Дайце ім заданне упарадкаваць свае рэчы, збірацца з вечара ў школу ці садок, рыхтаваць адзенне на заўтра. Большасць дзяцей абажае, калі ім давяраюць дарослыя справы. Напрыклад, дапамагаць гатаваць ежу ці падмесці. Няхай сабе пакуль яны зробяць гэта не ідэальна, але лепш, чым ніяк. Паступова навучыцца, для гэтага і неабходная практыка. Ваш муж таксама можа быць шчаслівым зрабіць некаторыя хатнія справы. Гэта дапаможа яму адчуваць сябе больш часткай сям'і і ганарыцца магчымасцю падтрымаць жонку і дзетак. Быць жанчынай – дар Божы. Магчыма, уся праца, якая ў вас ёсць, хатняя. Вы ўвесь час даглядаеце сям'ю, немаўлят або старэйшых сваякоў 24 гадзіны ў суткі. Вы можаце пачувацца перагружанай, забыцца на сябе і свае інтарэсы. Магчыма, у вас ёсць дзіця з абмежаванымі магчымасцямі або хваробай, і яно патрабуе пастаяннага догляду. Гэта можа стаміць моцна вас, асабліва калі няма магчымасці спаць ноччу. На наступны дзень не становіцца лягчэй, сілы знікаюць, а справы растуць. Я разумею ваш стан. Вы можаце стварыць групу падтрымкі адна адной. Маладыя мамы могуць сустракацца ў кагосьці дома, частавацца гарбатай з прысмакамі, пакуль дзеці гуляюць разам. Вы можаце абмеркаваць тое, што вы чыталі або чулі, нейкія парады ці біблійную гісторыю і маліцца адна за адну. Вы можаце дамовіцца і скласці план догляду за дзецьмі па чарзе, каб мець невялікі адпачынак. Калі вы працуеце ў найме, размаўляйце з начальнікам. Добры бос зацікаўлены ў працаздольнасці сваіх падначаленых. Ён разумее, што супрацоўнікам патрэбны час адпачынку. Гэта павышае іх эфектыўнасць. Пагаварыце з ім пра ўмовы вашай працы. Палічыце, ці няма ў вас перапрацовак. Не заставайцеся на працы даўжэй, чым гэтага патрабуе расклад. Вам проста неабходна адпачываць. Таксама знайдзіце час, каб падумаць пра сваё жыццё. Паспрабуйце запісаць свой распарадак у блакнот і прааналізаваць яго, унесці змены. Плануйце кожны дзень і кожны тыдзень. Упісвайце ў расклад час для фізічнай нагрузкі, а таксама час для разважанняў і малітвы. Іх можна сумясціць, напрыклад, з дарогай, шпацырам ці манатоннай прыборкай. У план таксама трэба ўносіць сустрэчу з сябрам і праслухоўванне радыёпраграмы. Гэтыя невялікія перапынкі вельмі важныя і дапамогуць аднавіць баланс. Так, дастаткова кароткага пераключэння, сузірання прыроды, захаплення Божымі стварэннямі. Вам не спатрэбіцца шмат часу, каб спыніцца і паглядзець на захад сонца. Ці кветку, ці дрэва. Зрабіць глыбокі ўдых і зняць напружанне. Расслабцеся і адчуйце удзячнасць. Гэта напоўніць вас энергіяй. Нават Бог адпачываў, стварыўшы свет. Ён зрабіў шмат добрай працы і на 7-й дзень адпачываў. Гэта выдатны напамін для нас вяртаць жыццю раўнавагу. Акурат зараз прапаную спыніцца, што б вы не рабілі, і пагрузіцца ў стан хвалы і захаплення на некалькі хвілін. За 6 дзён Бог свет стварыў, добры Бог, а на 7-й адпачыў. Добры Бог стварыў мора і нябёсы, дрэвы і жывёл дзівосных. За 6 дзён Бог свет стварыў, добры Бог, нас цудоўна Бог стварыў.
і бабулі, учить Бог усіх любіть. Добрий Бог у церкву усіх привів. Добрий Бог, шмат тут сестров і братов. Добрий Бог, і татулю, і матулю, сестру, брата і бабулі, у церкву усіх привів. Добрий Бог. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Толькі што мы пагаварылі пра баланс у нашым штодзённым жыцці. Мы расходуем энергію і нейкім чынам яе трэба атрымліваць. Гэта як з банкаўскай карты. Патраціла грошы, кладзі новыя, інакш нічога не зможаш сабе дазволіць. А як вы думаеце, у адносінах з Богам так жа? Гэта праўда, што мы павінны рабіць добрыя справы, каб ураўнаважыць свае дрэнныя дзеянні? Я чула, як людзі, апраўдваючы свой кепскі выбар, кажуць: «Затое я дапамагаю хворым». Вялікую частку нарабаванага бандыты ахвяруюць цэрквам, каб задобрыць Бога. Але Бог не зважае на аблічча. Як кажа апостал Пётр, у кожным народзе прыемны яму той, хто баіцца яго і чыніць праведнасць. Часам я чую, як людзі жартуюць пра смерць. Яны могуць казаць: «Я спадзяюся, што калі анёлы будуць падбіваць мае рахункі, то знойдуць дастаткова добрых момантаў». Яны спадзяюцца трапіць у рай, таму што не забойцы і не злачынцы. Людзі ва ўсім свеце ўяўляюць, што на апошнім судзе будуць узважваць іх учынкі. У старажытным Егіпце больш за 5000 гадоў таму верылі, што пасля смерці сэрца чалавека ўзважваюць на шалях з пяром багіні, якая прадстаўляе парадак сусвету. На карцінках яны малявалі тыя шалі і дэмана, які чакае, каб з'есці іх, калі яны пацерпяць няўдачу. А некаторыя людзі думаюць, што вернуцца на зямлю ў іншым выглядзе ў залежнасці ад таго, наколькі добра яны пражылі першае жыццё. Нехта ўяўляе кнігу, у якую на нябёсах запісваюць яго дзеянні, каб убачыць, якіх спраў больш, добрых ці дрэнных. Іншыя кажуць, што павінны прайсці вузкі мост да нябёсаў, па якім немагчыма прайсці, калі ў вас недастаткова заслугаў. Кшталту добры ўчынак набліжае да раю, а дрэнны пазбаўляе яго. Ці можам мы калі-небудзь ураўнаважыць гэтыя чашы, а яшчэ лепш перапоўніць светлую? А што калі не можам? Як купіць сабе дарогу ў рай? Бог сапраўды нас судзіць. Ён бачыць усе нашыя ўчынкі і бачыць нашыя сэрцы. Бог заўсёды справядлівы. Божае слова Біблія кажа: «Усім людзям вызначана раз памерці, а пасля гэтага суд». Габрэяў 9:27. Там таксама сказана: «Усе зграшылі і пазбаўленыя славы Божыя». Рымлянаў 3:23. Я ведаю, што я недастаткова добрая, каб прайсці гэты мост да неба. Я павінна быць ідэальнай, каб адпавядаць Божым стандартам. Бог ведае, што мы ніколі не зробім дастаткова спраў, каб дабрацца да нябёсаў. Вось у чым справа. Бог ведае гэта, але ўсё роўна любіць нас. Ён любіць кожнага і хоча, каб мы прыйшлі на неба. Менавіта таму ён паслаў Ісуса, каб дапамагчы нам. Ісус падобны да міскі да краёў, напоўненай цукеркамі. Ён праведны і цудоўны. Ён не рабіў дрэнных учынкаў, толькі добрыя. А мы падобныя да місы з фанцікамі, смеццем і шалупіннем. Няма ўва мне ні праведнасці, ні гонару ў параўнанні з Богам. Ён цалкам святы, а я грэшная. Таму Бог даў мне веру ў Ісуса. Калі прыйдзе час, Ісус занясе мяне на неба, дзякуючы сваёй праведнасці, па сваіх, а не па маіх заслугах. Калі Бог будзе судзіць мяне, Ён не будзе глядзець на мае дрэнныя ўчынкі, таму што Ісус паклапаціўся пра іх. Бог прыме мяне ў рай. Такая воля Божая.
Дачытаем кавалачак з паслання да рымлянаў, якое ўжо пачалі разбіраць. Праведнасць Божая праз веру ў Ісуса Хрыста для ўсіх і на ўсіх тых, якія вераць, бо няма розніцы, бо ўсе зграшылі і пазбаўленыя славы Божае, атрымліваючы апраўданне дарма, ласкай ягонай праз адкупленне ў Ісусе Хрысце, дзеля выяўлення праведнасці сваёй у цяперашні час, каб быў ён праведны і апраўдваў таго, хто верыць у Ісуса. Цудоўны план цудоўнага Бога. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Калі ты давяраеш Ісусу і робіш яго сваім гаспадаром, Бог дае табе новае жыццё, новае сэрца і жаданне імкнуцца да праведнасці, нават калі гэта не ўплывае на збаўленне. У другім пасланні да царквы ў Карынце, 5 раздзеле 17 вершы сказана: «Так што хто ў Хрысце, той новае стварэнне. Старое мінула, вось сталася ўсё новае». Па-сапраўднаму любячы Ісуса, ты захочаш стаць ва ўсім падобнай да Яго. Ты пастарайся быць чыстай і міласэрнай. І абавязкова трапіш на нябёсы, але не таму, што ты дасягнеш гэтага, а таму, што Ісус зрабіў гэта для сябе. Калі Ісус памёр, Ён нібыта знішчыў наш доўг перад Богам. Мы ніколі не маглі аплаціць гэты доўг, але Ісус аплаціў яго сваёй крывёю. Каб атрымаць новае жыццё, гэты дар, нам трэба проста вызнаць свой грэх, прызнаць, што нам патрэбна Божае прабачэнне і падзякаваць Богу за яго ласку і дабрыню. Нам не трэба ачысціцца, каб прыйсці да Бога, заслужыць яго прысутнасць. Мы можам прыйсці да яго проста зараз, такімі, якія ёсць. Ён ведае, што нават сённяшняя малітва і прыняцце Ісусавага падарунка не зменіць нас канчаткова. Мы будзем падаць, псаваць усё зноў. Бог гатовы і улічыў гэта. Мы зноў і зноў можам прыходзіць да яго, каяцца і выпраўляцца. Біблія абяцае: калі вызнаем грахі нашыя, Ён верны і праведны, каб дараваць нам грахі і ачысціць нас ад усякай няправеднасці. Першае пасланне Яна 1:9. Пасля гэтага новага пачатку наша сумленне стане яшчэ больш чуллівым. Кожны раз, усведамляючы свой грэх, мы просім Бога прабачыць і шукаем выйсце. Даведваемся, чаго хоча Бог. Мы становімся больш адчувальнымі да правільнага і няправільнага. Мы хочам дагадзіць Богу, які так шмат зрабіў для нас. Калі мы давяраем Ісусу, мы хочам быць падобнымі да Яго. Лекі для душы. Калі я выцягваю рукі, мой маленькі сын адразу даверліва падае на іх. Сярэдняя дачка таксама хоча так пагуляцца, але доўга не адважваецца. Спрабуе хапацца за нешта іншае, ці надта напружвае мышцы ад страху. Карацей, свабоднага падзення ў яе так і не атрымліваецца. А старэйшы сын, падлетак, нават спрабаваць не хоча. Кажа: «Ага, яшчэ ўроніш мяне». Уявіце сабе, што гэта ўзроўні даверу Ісусу. Напэўна, таму ён і казаў: «Будзьце як дзеці». Як малыш без разваг і аглядкі падае ў рукі бацькоў, так і мы цалкам давяраем Господу, што Ён давядзе нас да нябёсаў, дзякуючы сваёй сіле і сваім заслугам. Мы верым, што Бог прыме нас, таму што Ісус справіўся з нашымі грахамі. Ці гатовыя вы цалкам даверыцца Ісусу? Хачу зараз за гэта памаліцца. Далучайцеся. Дарагі Ісус, дзякуй, што Ты ўзяў на сябе мае грахі. Дзякуй, што Ты памёр на крыжы, хоць гэтага заслугоўваю я, а не Ты. Я люблю Цябе, Ісус, і давяраю Табе. Ніхто не зрабіў для мяне столькі, колькі Ты. Ніводзін чалавек. Але я давяраю іншым людзям, будую з імі адносіны, абапіраюся на іх у пэўныя моманты, люблю іх. Дык як мне не давяраць Табе, Господі, калі Ты самы верны, самы праведны і ніколі не падвядзеш? Я хачу абапірацца на Цябе.
У слове тваім сказана, што ты ёсць скалою. І я хачу стаяць на гэтым цвёрдым падмурку. Ісус, будзь асновай майго жыцця, усіх яго сфераў. Я прашу цябе зараз за тых дзяўчат, якія прынялі рашэнне ісці за табой. Правядзі іх, Господі. Вазьмі за руку і правядзі ў новае жыццё. Пазбаў сумніваў і страхаў, будзь іх скалою. Прашу за тых, хто яшчэ не адважыўся цалкам даверыць табе сваё жыццё. Пачакай іх, Господі. Будзь побач, пакажы тваю міласць і дай ім адчуць яе ўсім сэрцам. Ісусе, дапамажы нашаму нявер'ю і дай упэўнена ўпасці ў твае рукі. Будь праслаўлены, Сын Божы. Амен. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы размаўлялі пра баланс у нашым жыцці, каб працоўны час дапаўняў адпачынак. Мы можам планаваць свой час так, каб там былі і неабходныя, і проста прыемныя справы. Але жыццёвая праўда такая, што дасягнуць абсалютнага балансу ва ўсіх сферах немагчыма. Нешта будзе прасядаць у той час, калі мы ўкладаемся ў іншае. Напрыклад, калі аддана працуем над новым праектам, не стае часу на сяброў. Сталі часцей ладзіць сустрэчы з сяброўкамі, муж скардзіцца, што яму не хапае ўвагі. Праводзім якасны час з мужам, дзеці замест развівашак сядзяць у мульціках. Гэта непазбежна. Галоўнае не занядбоўваць увесь час адну і тую ж сферу, а надзяляць увагу розным па чарзе. Ну і яшчэ адзін баланс у жыцці, на які мы асабліва паўплываць не можам. Гэта радасці і беды. Заўсёды будзе і адно, і другое. Свет грэшны, і ў ім не бывае цалкам шчаслівых людзей, як і цалкам няшчасных, дзякуй Богу. Баланс радасных і сумных падзей – гэта дадзенасць, з якой варта прымірыцца. Гармонія не там, дзе адсутнічае роспач, а там, дзе яе годна пражываюць. Прыняць і не траціць сілы на змаганне. Няхай чаргуецца чорнае і белае, горкае і салодкае, а мы пройдзем праз усё і выстаім на цвёрдай скале, якая завецца Ісус Христос. Пра гэта сённяшні верш. Пятрусь Макаль, 2 кубкі. Побач з кубкам шчасця на стале Бог паставіў кубак поўны гора. Пенаю адсвечвалі ў імгле па суседству мора каля мора. Палажыўшы на плячо руку, Усявышні раіў чалавеку: пі штодзень па аднаму глытку, хопіць шчасця да сканчэння веку. І да незвычайнага пітва паспяшаўся сын зямлі прыпасці. Ледзь пакаштаваў, і галава крута закружылася ад шчасця. І зусім забыўшы пра наказ, і нібы зрываючыся з кручы, выпіў ён салодкі вір ураз, асушыў да дна бакал шыпучы. Але піць няўтольная душа неадольна зноў і зноў прасіла. Смага ледзьве чутная спярша забрадзіла, як сляпая сіла. Сп'яна, не разгледзеўшы бяды, сын зямлі прыгубіў кубак гора. Так перамяшаліся тады шчасце з горам, нібы з морам мора. Поплеч з чалавекам з той пары, дзе яго не кіне падарожжа, ходзяць 2 варожыя віры. Хто, скажыце, іх развесці можа? Скарбонка. На гэтым я, Тацяна Немчанінова, развітваюся з вамі, мае каштоўныя сяброўкі. Калі ў вас ёсць пытанні, ці вы прынялі важнае рашэнне ісці за Ісусам, напішыце мне ў тэлеграм-канал «Жанчыны надзеі» ці на адрас рэдакцыі. Трансусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст, 20. Буду радая вашым вестачкам. Зычу вам добра правесці гэты тыдзень, як сказана ў дзеях апостальскіх, каб шукалі Господа, можа дакрануцца да яго і знойдуць, хоць ён і недалёка ад кожнага з нас.
Наш Господь, Ты ёсць вечны, Ты той, хто ўсё стварыў, Бог магутны. Пра Святога Духа Христа спазналі мы, Ісус наш Збаўца. Веру Бога, Ён Отец наш, у Ісуса Ён Христос. Веру я в Святого Духа, наш Бог великий Бог. Веру я воскрес наш Господь, зиму воскреснем мы, бо веру я у ім'я Ісуса. Суддя и наш заступник покутвал на крыжи, все нам пробачил. Землю Ты спустился и воскрес святый, навечно Ты царь. Веру Бога, Он Отец наш, у Ісуса Он Христос. Веру я в Святого Духа, наш Бог великий Бог. Веру я воскрес наш Господь, зиму воскреснем мы, бо веру я у ім'я Ісуса. Веру я в Тебе, веру я, что Ты Христос. Веру я, наш Господь воскрес. Веру я в Тебе, веру я, что Ты Христос. Веру я, наш Господь воскрес. Веру я в святых супольность, что Иисус есть Божий Сын. Вечное житье я веру, покликанье церкви. Веру я, что мы воскреснем, как избавца придет снова.